Добрага ранку, сябры. Спалося цэлым добра, але нешта часта прачынаўся, невядома чаго. Ноччу было, напэўна, так, як і перадавалі, каля 4 градусаў цяпла. Вось. Саня, ты чуў, як ноччу некае бярвенне хрустнула там удалечыні? Не. Ці это ты тут хадзіў, ламаў лес? Тэхналогія. Саня, а што гэта было? Чуть-чуть газ замерз. Газ падмёрз у балоне і ледзь-ледзь грэе, ледзь-ледзь гарыць. Таму вось Санёк фаер-шоу строіць тут. Вчера фаер-шоу лучше было. Блин, не хочу про гэта вспоминать. Раз уж Санёк про гэта ўжо сказаў, як бы намякнуў, у касцёр кінуў ён бутылку з-пад колы з закручанай пробкай. І як вы думаеце, гэта бутылка, канешне, ўзарвалася, і вуглі паляцелі ў розныя бокі. О! Мой стульчык, я, напэўна, 3-й раз яго паход бяру, і ўжо дырка. Прыемна. Дзе яна? О, нічога сабе. Прям над намі белка бегае. Яна нават нешта там гаворыць. Вось тут было вогнішча ўчора. І вось тут мы стаялі збоку ад гэтай сцежкі. А туды мы паедзем. Ну што ты тут, жывая ці не? Санёк амаль ужо сабраўся. У мяне яшчэ палатка стаіць. Ну а ты што за звер такі, а? Хто ты такі? Гляньте, сябры, гусеничка прыгрэлася у мяне пад палаткай. Мы сабраліся. Месца нашага прыбывання застаецца чыстенькім, нават і не скажаш, што тут хтосьці ночыў. Всё, пагналі. Зараз будем каціць. Доўга збіраліся. Ну как збирались? Збирался? Я збіраўся доўга, да. Санёк, та хутка. Так, вчора вечір. А сьогодні він у нас повинен бути попутний. Ну давай подъедем, глянем, але света нечто не видать там. Так, що за вёска? Новины. Новины. И тут магазин.
З 9 годин працює. Новины. Ось гэта мы попали, блин. Чітко на виходний день. Авторок ось внизу. Тут у новинах ще другая крама есть. Называется Вольга. Ось магазин продукты. Не просто Ольга, а Ольга плюс. Плюс-минус. Барбос. Прикольно. Щаня, наверное. Года нет, мне кажется, нет? Пришел поздороваться. Глянь, той поглядел, что ты его гладишь, и так само захотел. Ну, такой мелочь, смотри, какой шелковистый. Тихо-тихо, аккуратно. Шелковистая собака, Саша каже. Нічого доброго не було в цьому магазині, тому їдемо далі. Едем сярод полей, углядываемся удалячынь. Мо яшчэ деякіх касулю бачым. Каціцца сёння цудоўна, Санёк, як табе? Чудово. Ветра няма. Ну, учора сустрэчны быў, так крыху цяжкавата, ногі забіваліся. А зараз круціш, ну, стомленасці зусім не адчуваецца. Але неба некае шэрае, такое хмурае. Ну, дажджу-то не перадавалі, так што павінна ўсё быць добра. О, опять гэтыя пахі з калхозу, з калхозных полей. Павловка. Саня, тут магазин? Да, чуть далей. Ну, зараз глянем, што у гэтым магазине будзе. Галоўна, каб працаваў. Бо ўжо есці хочацца. Мы праехалі, ну, 10-16 кілометраў усяго, але гэта даволі хутка атрымалася. Выязджаем з вёскі Павлова, заязджаем в вёску Калінава. Не працуе. Яблочко смачное. Еще один магазин. Насупроть, видать, школа закинутая. И вот магазин Олеся. Закупились в магазине. Я купил себе 2 кекса, чипсы и бутылочку минералки. Треба було в вёсці там сесть и поесть. Але мы едем неведомо куда. Все, приехали, знайшли лаву чудовную, тут автокрама, вёска Червоний Дар, здається, називається, да? Да. Червоний Дар. Все, будем тут обедать. Нам воды хватит до Смолевича. А вон котики бегают. Все, смакуем березинские кексы. Як тобі? Рассыпчатые. Котейки пришли до нас, але у нас только кексы да чипсы. И они такое есть и не будут. А им кексики сподобалися. Яны нават біцца гатовыя за гэты кексики. Зараз мы праверым, ці спадабаюцца чипсы котикам. Яны все ядуць. І кексы, і чипсы. Злые такие. Дзяліцца не хочуць. Все,
Те могилки глянь. Глянь, там дуб. А может глянем на те могилки? Давай подъедем, а нет, заезжаем. Что-то тут все повалено. Ці дерева упало, повалило гэтыя могилки. І ось такие тут могутныя дрэвы некие. Ёсць даволі старадаўнія. Ось камень, але складана прачытаць, што тут написано. Ось там яшчэ заросшая. Заехалі ў Раванічы. Зараз тут паглядзім мясцовыя славутасці. Ведаю, што тут была некалі сядзіба. Ось, паглядзім, што ад яе засталося. Ось такія руіны, глянь, адчынена, можна зайсці паглядзець. У канцы 18 стагоддзя маёнтак у вёсцы Раванічы дастаўся дваранскаму роду Слатвінскіх. І тут адразу ж пачалося будаўніцтва сядзібы. Узвядзеннем радавога маёнтка заняўся Антон Слатвінскі. Ён жа у 1799 годзе заклаў у вёсцы касцёл і асвяціў яго ў гонар свайго нябеснага патрона святога Антонія. Зараслі ў сядзібе. Дрэвы, кусты растуць. У сярэдзіне 19 стагоддзя маршалак мінскай губерні Людвік Слатвінскі вырашыў поўнасцю рэканструяваць сядзібу. Ён пабудаваў палац у класічным стылі, на месцы сада з агародамі разбіў пейзажны парк з вадаёмамі. Слатвінскія валодалі маёнткам Раванічы да 1917 года. Пасля іх будынак сядзібы выкарыстоўвалі пад розныя адміністрацыйныя і адукацыйныя мэты. Зараз зойдзем у падвальныя памяшканні. Глядзім, што тут. Катакомбы. У час Другой сусветнай вайны палац моцна пацярпеў і часткова выгарэў. Цяпер ад яго засталіся толькі руіны. Выглядае з другога боку сядзібны дом. Пейзажнаму парку пашанцавала больш, чым палацу. Хоць ён і здзічэў без належнага догляду, тут яшчэ хапае прыгожых куткоў. Захаваліся і некаторыя дрэвы-экзоты, якімі некалі славіўся гэты парк. Сёння ён мае статус помніка прыроднага рэспубліканскага значэння. Вялізная сядзіба была. Напэўна, ўжо яе не адрамантуюць.
О, сюди. Только сильно не гони. Уху! Кайфовая стежка. Озеры, водоемы с двух боков. Що тут є? Гляньте, сябры, якое древце тут могутное лежить. Пустотелое. Панек. Ураживая, так, помер гэтага дрэва, а яшчэ больш ураживае тое, што яно внутры пустое. Зараз мы пад'ехалі да касцёла святога Антонія Падуанскага. О, тут лестница некая. На высоком виде. Ну, маю. Добре, что в шлеме. Видать, тут горело нечто ось. Опаленный дверный проем. А тут что у нас такое? Крыху погуляли, поглядели на гэтые руины храма. Ну что, треба ехать далее. Блин, надворье цудоўнае. Ветру нема, такая тишиня, спокой, комфортная температура. Бачу там напереди грунтовку. Хутка скончыцца асфальт.
Ой, Саня, коли ты еще ось так прокатишься? Ну сейчас так кайфово. Я просто еду и рассуждаю. И даже говорить не хочется. Все, мовчанки будемо гуляти з тобою. По якій чудовній ґрунтовочці ми зараз катимо. Кайфовенько їхати. Вёска Клянник. Магазин. Я думаю, заварив. А Саньок вирішив собі каву зробити. І ми зараз знаходимося на припинку Клянник. Здрасте. Дети ветливые. Это вот и осень пролетела, в небо прет от Ох. Я не пожалела, полетела вслед за ним. Так, і у вёсцы Олесіна ёсць ось такі цікавий будиночок. Проїжджаємо вёску Дуброва і ось тут такі будиночки з бутового каміння і цегли. Некие господарчі побудови. Сябры, калі у вас ёсць жаданне і магчымасць падтрымаць канал, можаце гэта зрабіць, адсканаваўшы вось гэты QR-код, альбо прайсці ў апісанне пад відэа і знайсці там патрэбныя лічбы. Вялікі дзякуй усім тым, хто ўжо падтрымаў канал, і тым, хто збіраецца гэта зрабіць. Все, до Смолявіч прыкладна 10 кілометраў. Там на электрычку і на Мінск. А Санёк вырашыў ехаць сваім ходам дадому. Гэта плюс 55 кілометраў яшчэ табе надо будзе. А Смолявіч? 45-50. 45-50. Ну, бачите, конь які. Мало яму. Ужо 70 праехалі прыкладна. Яшчэ 45-50 вальне. Не, сябры, мне хопіць, напрыклад. Я ўжо стаміўся. Потягундры.
что-то тебя поперло на творчесть. Я такой. Тут просто ось такие краєвіди відкриваються, пригожі. Ну, вачима воно пригожей виглядає, чим на камеру. Зараз ми знаходимося у пару кілометрах від Смолявіч. Як ви пам'ятаєте, Саньок вирішив їхати своїм ходом. Хутко йому вже зворочувати у бок, а я поїду далі на Смолявічі, на електричку. Тому вирішили зараз розвітатися з вами. Дякую велике всім за перегляд. Пишіть ваші відгуки, ставте подобайки. Усім пока і до нових зустріч. До побачення. Я вот сюда поеду. Все, Сань. Дякую Все, Саньок. за то, что позвал. Дякую за компанію.